сюды прыйшлі тыя, каго зачапіў слова, так? Як мінімізаваць эфект Люцыферы? Хутчэй за ўсё вы прапусцілі міма вушэй, што я сказала пра кампетэнцыі, пра некія сродкі іх фарміравання, пра медыятэксты, медыяконтэнт, хутчэй за ўсё. Зараз мы з вами праверым, наколькі загаловак, якім я вас зачапіла, аказаўся клікбейтам. Клікбейт гэта азначае такая прывабная загаловак-чаплялка, якім заманьваюць скажем так, людзей, каб яны зайшлі і клікнулі нейкі рэсурс, зайшлі на пэўны сайт, і там часта за гэтай прывабнай абгорткай, за гэтай чаплялкай няма нічога ўвогуле ні пра тое, што там напісана. Ну, я вам абяцаю, будзе і пра эфект, ну і штосьці там пра Люцыфера. Цяпер, раз у нас інтэрактыўнае грамадазнаўства, то я вас запрашаю выканаць адно практыкаванне, пачаць інтэрактыўна. Я буду задаваць пытанне, а мы с вами дамаўляемся, што вы шчыра адказваючы на гэта пытанне, ну, скажам так, нічога не гаворыце, але выходзіце проста ў сярэдзіну аўдыторыі і вот становіцеся тут. Так, ну і такое пытанне на праверку сувязі. Я сёння піў каву. О. Як у Бразіліі жывём, класна. Так. Нармальна, добра, так. Ну, здаецца, што хапае на месца. Сядайце, калі ласка, так? Праверылі на каве. Паехалі. Цяпер задаю вам пэўную колькасць пытанняў. Пытанне нумар адзін такое. Хто з прысутных у школьныя гады, у школьныя часы быў такім школьным клоунам? Хто такі быў? Ну, я стану сюды, што, ну, скажам так, у пэўным сэнсе. Клоунам, ну, заўсёды, да? Так, добра, только один клоун сегодня ён выступает. Так. Добра, наступное пытанне такое. Хто з прысутных з'яўляецца прыёмнымі дзецьмі ці бацькамі? З прысутных у аўдыторыі. Няма нікога. Ладна, пытанне такое. Хто верыць у жыццё пасля смерці? Калі ласка, туды вот на камеру. Усмыхніцеся, веруючы в жыццё пасля смерці. Дзякую, селі. Наступныя. Хто на свае вочы бачыў НЛО? Ну, не ў настаўніцкай аўдыторыі я была, ладна. Хто з прысутных любіць танчыць? Я хто? Так, так, да. Ну і цяпер давайте якое-нибудь па. Выдатна. Супер. Цяпер наступнае пытанне. Каго з прысутных тут прыніжалі? Што скрываецца? Все настаўнікі выходзяць. Так, вось ён. Партрэт з тых, каго прыніжалі. Сядзьце. Ну, останні, ж усе павінны выйсці. Пыталіся прынусіць, але ж я маю самацэнку. Так, ясна. А цяпер выходзяць сюды тыя, хто сам прыніжаў іншых. Было. Наставніці. Шчыра прызналіся, паглядзелі на другіх людзей. Вось гэта нашы анёлкі. Сядайце, калі ласка. Дзякую за шчырасць. Ну, і засталося у нас там некалькі такіх пытаннічкаў. Ну, у каго з вас зараз разбітае сэрца? А вот разбітае сэрца. Ну, не пацана, а просто вот разбітае. Разбітае сэрца. Вы бачыце, гэта шчырасць, да? Уже все, уже нешта пасля прыніжэння уже неяк так. Так. Дзякую. Селі. Наступнае. А хто цяпер вельмі закаханы? Слабо? О, а вот, ну хорошо. Паглядзіце, гэта ўсе закаханы. Так, дзякую. Сядайце, калі ласка. Так, фізкультмінутка працягваецца. Цяпер такое пытанне да вас. Хто з вас вельмі адзінокі, самотны? Здаваецца такая, да, прафесія кантактная. Так, дзякую. Сядайце.
знайшоў сэнс у жыцці? Так, ок, добра размяліся. Хто знайшоў сэнс у жыцці? Так, суперова. Наставнікі. Так, наставнікі. І, калі ласка, садайце. Садайце, садайце. Так. І апошняя. Хто з вас любіць Беларусь? Любіць з месца? Не, гэтым быў весь сэнс. Выйсці і паглядзець, хто сядзіць, застаўся на месца. Так, ну, нам зрабіце сардэчкі тым, хто любіць Беларусь. Вот давайте, забірайце калег сюды. Селі. А цяпер давайте з вами паглядзім, як на гэтае пытанне адказала аўдыторыя ў Даніі. І параўнаем з нашымі адказамі. It's easy to put people in boxes. There's us, and there's them. The high earners, and those just getting by. Those we trust, and those we try to avoid. There's the new Danes, and those who've always been here. The people from the countryside, and those who've never seen a cow. The religious, and the self-confident. There are those we share something with, and those we don't share anything with. Velkommen. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål i dag. Nogle af dem kan godt være lidt personlige, men jeg håber, I vil svare ærligt på dem. Hvem herinde i rummet var klassens klovn? Hvem er bonusforældre? And then suddenly, there's us. We who believe in life after death. We who've seen UFOs. And all of us who love to dance. We who've been bullied. And we who've bullied others. And then there's us, the lucky ones who've had sex this past week. We who are broken-hearted. We who are madly in love. We who feel lonely. We who are bisexual. And we who acknowledge the courage of others. We who have found the meaning of life. And we who have saved lives. And then there's all of us who just love Denmark. So maybe there's more that brings us together than we think. На гэтым пытанні мы якраз з вамі спыняемся. Можа, паміж намі больш агульнага, чым адрозненні. Так? І сёння мы з вамі будзем пачынаць працаваць з адрозненнямі, так, для таго, каб зразумець, колькі ў нас агульнага. Цяпер я вам прапаную ўсё ж такі паглядзець на нас і іншых людзей. І успомніць пра тых іншых, каго мы сустракалі ў сваім жыцці, хто моцна адрозніваўся ад другіх. Калі мы вучыліся ў школе, у інстытуце, хто быў іншым. Таму я прашу вас выканаць такое практыкаванне зараз на працягу адной хвіліны, запоўніць такую анкету ад імя першай асобы, ад імя таго іншага, другога чалавека, які вось так адрозніваўся, так, моцна. Гэту працу мы выконваем індывідуальна.
цяпер наступны этап пасля таго, як мы зрабілі гэтую індывідуальную працу, цяпер мы садзімся ў групы. Давайте аб'яднаемся па 5 чалавек, якую вы лічыце, што яе трэба расказаць ад групы. Калі ласка, так вось прыдвіньцеся. Вы можаце сесці, павярнуцца. Гэта выканаць гэта практыкаванне, так? Адзін да аднаго, вот вас 5. Развярніцеся туды яшчэ. У нас на гэта ёсць 5 хвілін. Абмеркаванне груп. У нас будзе 4 гісторыі, мы таксама іх зараз выслухаем. Яны павінны таксама быць вельмі лаканічныя. Тое, што вы распавядалі групе, так і што выбралі вас. Ну, пачынаем з першай групы, калі ласка. Ваша гісторыя. Мене завуць Ірына. Я адрозніваюся ад усіх тым, што ў мяне ёсць сіндром Дауна, і ў сувязі з гэтым я не такая, як усе. Я дрэнна гавару, я павольна рухаюся, я вельмі поўная. Мені дзеці абражаюць, ганяюць за мной, заставляюць мяне за імі бегаць, лічаць мяне некай пачварай. І я не разумею, чаму гэта так, чаму да мяне адносіцца менавіта так, напэўна, так і трэба. Бо, ну, напэўна, я такая, якая ёсць. Стратэгія выжывання. Я раблю тое, што ад мяне хочуць. Я ганяюся за дзецьмі і лічу сябе сапраўды такой пачварай. Дякую. Гісторыя. Меня зовут Ирина, меня называют толстой, я полная, потому что у меня лишний вес. Я не подобна на других, на своих одноклассников. Это из-за того, что я не подобна на иных людей, мои одноклассники не общаются со мной. Я чувствую обиду на весь мир. Моя стратегия выживания, я изменилась для самой себя. А в чем это проявляется, коли несколько слов у группе? А, что вы просто так, да. Ага, дякую. Ваша група? Мене зовут Света, мене все називають Шучі. Я відвідаюся до тих, тому що я сюди вірна, умна і інтересна. Це дуже позитив. Так, з того, що я не похожа на других людей, мої однокласники, які хочуть нам завідувати, дружить. Я чувствую гордість, уверенність. Приймаю стратегію виживання, я тепер вирішу. Дякую. І, калі ласка, ваша гісторія. Ну, вось, відаць, я сама пра сябе буду. Вось, я вясковая, і па гэтаму мяне называлі вясковай. І, відаць, толькі па той прычыне, што я размаўляла па-беларуску. Это сярод аднакурснікаў. Із-за таго, што я была непадобная на іх, ну, некая дыстанцыя памінаць была. Я адчувала сваю неўпэўненасць, а стратэгія выжывання, паколькі я інтраверт, мне было камфортна, я ціха ішла свае дарогі. Дякую. Мы з вамі зараз закончылі гэты этап разбору тых іншых, якіх вы сустракалі ў сваім жыцці. Тыя гісторыі, якія вы яшчэ іншыя праслухалі, так, дазваляюць нам зрабіць працу на ўзроўні сінтэза, так? Мы зараз абагулім тое, што пачулі, і паспрабуем адказаць на наступныя пытанні. Чым адрозніваюцца гэтыя іншыя? Чым адрозніваюцца гэтыя вот іншыя людзі? Скажыце, калі ласка, чым? Так, знешні выгляд. Так, яшчэ. Розум. Так, паводзіны, паходжанне, так, яшчэ. Месца жыхарства, не знаю. Так, месца жыхарства, нацыянальнасць. Маецца на ўвазе, калі вы гаварылі пра паходжанне, так? Они меншасць. То, што яны меншасць, іх не большасць, яшчэ. Нестандартныя. Скажем так, нестандартныя. Так, тут яны могуць быць асаблівыя інтарэсы, нестандартныя, адрозныя ад іншых па гэтай прычыне. Але прычыны гэта якія? Гэта ёсць адрозненні, скажам так, фізічныя, ментальныя, сацыяльныя.
мноства тых характарыстык, па якіх мы зараз мы з вами можам вылучыць, ну, розныя, у тым ліку, прыналежнасць да розных сацыяльных груп. Але мы тут вылучылі, што нас адрознівае. Давайте паглядзім, як сябе паводзілі другія вось людзі і іншыя, так, у дачыненні да гэтых людзей. Як яны да іх ставіліся? Абражалі. Так, значит, так, ідуць. Абразы, яшчэ. Ігнараванне, яшчэ. Здзек, насмешка. Насмешка. Так, в вашай групе наадварот, гэта была такая павага. Зайздрасць. Зайздросцілі гэтым разумнікам. Так, яшчэ што? Ну, мы бачым увесь, скажам так, дыяпазон, пачынаючы ад абразаў, ігнаравання, насмешак, і нават ад таго, што мы не пасаромімся і даведацца пра тое, што і білі, так, здзекваліся, і гэта ў нашых школах ёсць, нават калі мы пра гэта не ведаем, ці робім выгляд, што мы не хочам ведаць. Што чуваў сам чалавек, гэты вось іншы, якога адскавалі, ігнаравалі, здзекваліся, ці паважалі, як нам зараз гэтыя людзі расказалі? Так, гэта адзінота, самота. Так, яшчэ што? Крыўда. Яшчэ? Агрэсія. Агрэсія. Так, у адказ. Так, яшчэ? Сорам. Абыякавасць. Сорам. Так, сорам. Так, ганарлівасць. Так, розныя пачуцці. Такое, той, што яго не разумеюць, да? Не разумення. Добра. Як мы з вами бачым, так, што чалавек, якога ігнаравалі, здзекаваліся і насмешкі над ім былі, канешна, ён адчуваў сябе па меншай меры неякавата, так? Гэта пачуцці рознай ступені інтэнсіўнасці, нават, ну, тыя, пра якія мы, ну, можам не ведаць, так? Цяпер. І давайце паглядзім, ўсё ж такі, як чалавек выжываў. Агрэсію ён мог як бы быць унутраная агрэсія, а вот паглядзім, якая стратэгія была, што рабілі гэтыя людзі выжываць? Так само ў адказ агрэсію. Прыйду. Так, у адказ агрэсія, потым яшчэ было такая падпарадкаванне, мы бачылі. Прыстасаванне. Да. Прыстасаванне, прыстасоўваліся. Буду так, такім, як ад мяне хочуць. Вот, і, да? Агрэсія яшчэ. Наадварот, ага, развіваўся, да, у адказ, што... Кампенсаваў, так? Ага. Клоун у школе, так, значыць, перакладаў гэта ўсё ў тое, што вот... Мне як бы... Прыйшоў да хаты і плакаў, так? Атрымліваецца, некаторыя прыстасаваліся, некаторыя... Працягвалі нонканфармісцкія паводзіны, супрацьпастаўлялі ў сябе ў групе, так? Але мы з вамі яўна можам вылучыць тут такія групы, так? Сярод тых людзей, якія ў нашым класе. Каго мы можам вылучыць? Тых, хто ў нас абражаў, скаваў, здзекваўся. Так? Умоўна кажучы, гэта хто? Гвалтаўнік. Тыя, хто адчуваў самоту, адзіноту, крыўду, так? Агрэсію, адказ, так? Страх, які мы тут з вамі не назвалі, які пастаянна, так, прысутнічае. Гэта гвалтаўнік, ахвяра і яшчэ? Назіральнікі. Так, і яшчэ назіральнікі. Дык вось я хачу вам сказаць, што па выніках даследавання ў школе мы з вамі можам вылучыць вось па мадэлях паводзінаў 10%. Гвалтаўнікі, 10% ахвяры, тыя, хто пераследуе тых, каго пераследуюць, і 80% гэта хто? Назіральнікі. Скажыце мне, калі ласка, з кім павінен працаваць настаўнік у першую чаргу, якой, з якой групай? Правільна, з большасцю, з назіральнікамі. Да, потому что гвалтаўнікі і ахвяры гэта спецыфічныя катэгорыі, першую чаргу, як бы імі павінны займацца там псіхолагі, сацыяльныя педагогі, але я не да таго. Настаўнік павінен ведаць,
што ў яго класе адбываюцца гвалт, ёсць здзекі, кпіны. Так? Але выяўляць гэта і рабіць так, каб гэта далей не працягвалася. Але справа ў тым, што праца настаўніка накіравана на тое, каб тыя, хто маўклівая большасць, тыя, хто назірае, тыя, хто гэта бачыць, так, не аставаліся ў баку, а рабілі ўсё залежнае ад сябе, каб насмешкі, хвалт, дыскрымінацыя, здзекі ў рэшце рэшт спыніліся. Таму што далей яны з нашай школы ідуць у армію. І я не буду вам расказваць пра рэзанансныя выпадкі, якія зараз каланулі ўсё беларускае грамадства. Яны ідуць не толькі ў турмы, ну, ведаеце, так это Фуку успомнілся, чамусь, школа, армія, турма. Не хацелось б гаварыць пра менавіта гэтую ось, а гаварыць пра тое, што яны ідуць у наше жыццё і пранізваюць нашы, скажам так, адносіны. Таму я вас прашу зараз выканаць адно маленькае практыкаванне ў астаўшыся час. Гэта змадэляваць адзін цікавы эксперымент, які зрабіў у 1963 годзе Стэнлі Мільгрэм. Стэнлі Мільгрэм, гэта амерыканскі навуковец, ён правёў эксперымент знакаміты. Схема была яго вельмі простая, вельмі. Вот. Была запрошаная група людзей паўдзельнічаць у эксперыменце над тым, як людзі рэагуюць на загады эксперыментатара. Людзей набіралі, дзялілі умоўна на групы тыя, хто ўдзельнічае ў эксперыменце ў якасці аб'екта, на якога, скажам так, праводзяцца іспыты, і людзі, якія ўдзельнічалі на другіх людзей. Ну, назіраў за імі вось арганізатар эксперымента, і вось было ўсё вельмі цікава. Перад імі была вось кнопкі, так, мы бачым, на якія павінен быў націскаць наш удзельнік эксперыменту, які ў нас эксперыментатар, да? Кнопкі азначалі, што вось кожны раз павялічваецца удар тока, сіла удара тока. Пачыналі з 15, вот, і закончылі, там было, шкала напісана 450. Чалавек, які сядзеў тут, гэта той, тачыненні каго адбываліся такія дзеянні, які пасля кожнай дозы атрымліваў, ну, скажам так, нешта з ім было, некая была рэакцыя. І вось чалавек, які кіраваў эксперыментам, які прысутнічаў тут у белым халаце. Я вас папрашу выканаць такое, скажам так, такое практыкаванне, бо я вам не скажу, якія былі вынікі эксперымента Мільгрэма на той момант, а я вас папрашу змадэляваць, як бы зараз закончыўся гэты эксперымент, як вы думаеце, так? Калі праводзіўся тут і цяпер. Таму мужчын я папрашу ўзяць жоўтыя стікеры, так, каб было бачна, што гэта мужскі пункт зору. А жанчын вось ружовенькія і падысці вось да гэтай схемкі па чарзе і сваю налепку пакінуць там, дзе на якім вось тым самым разрядзе электрычнага тока, вось яно да 450 спыніліся гэтыя, скажам так, націскальшчыкі кнопкі. Ну і на якім кроку гэта было, разумееце? Вам не трэба тут выбраць. Як я б гэта зрабіў? Нет, як вы лічыце, як яны зрабілі б цяпер? Давайте. На данный момент времени, как вы считаете, до какого движения подали ток, с какого шага он прекратил эксперимент? Калі б эксперимент проводился у наш час, тут и цяпер, разумееце? А что, есть отрознение? Все зависит от масла в свой час. Насколько можно вытравить ток? Нет, агрессия. То есть, ну или одно, или гуманность. Нет, сколько вытравить, но каждый вытравщик. Все проголосовали? Дякую. Ну, мы з вами атрымалі зараз картинку, яна у нас такая, асноўны колер не сіні, так, а які ружовы, так, у нас, это жанчыны, якія тут галасавалі, жоўтыя, это стікеры, мужчыны прымацавалі. Трэба было паказаць, на якім разряды электрычнага току, так, спыніліся эксперыментатары і на які крок дзейнасці гэта адбылося. Давайте параўнаем з вынікамі эксперыменту.
І ми з вами побачимо, що увогалі більшість удільників експерименту спинилася амаль на максимальних лічбових значеннях. Небезпека. Треба сказати, що на самій справі за шклом так, експериментатор сидів люди, спеціально наняті актери. Тие люди, які націскали кнопки, вони про гэта не ведалі. Але яны бачылі іх рэакцыю, яны бачылі той боль, так, тыя крыкі, калі яны крычалі, што мне баліць, у мяне сэрца, мне зараз стане блага, выпусціце мяне, калі ласка. І самае галоўнае, не спыніліся. Большасць не спыніліся і дайшлі амаль да максімальных, скажам так, велічыняў. І навукоўцы пачалі думаць, што ж такое, так? Што паўплывала на вынікі эксперыменту. А вось былі высунутыя такія гіпотэзы з тлумачэннем, што нашых удзельнікаў гіпнатызаваў аўтарытэт Ельскага ўніверсітэту, у якім праводзілася даследаванне. Але справа ў тым, што потым быў праведзены аналагічны эксперымент, і гэта абвестку аб правядзенні эксперымента зрабіў не Ельскі ўніверсітэт, а камерцыйная фірма даследуе вот рэакцыі ў там медыцынскай сферы. Вынікі тыя ж. Усім удзельнікі мужчыны, у іх біялагічная схільнасць да агрэсіі. Так, на самай справе удзельнічалі жанчыны ніякіх адрозненняў, што жанчыны, што мужчыны. Не ўсе удзельнікі добра ўсведамлялі, якую шкоду могуць прычыніць іх дзеянні. На самай справе добра ўсведамлялі, там, што ён бачылі, што людзі пакутаюць, яны крычаць, яны просяць спыніць эксперымент, што ім дрэнна. І гэта, скажам так, не працуе. Падабраліся людзі са статыстычнымі схільнасцямі. Ці тыя, хто пагадзіліся на эксперымент, хто меў схільнасць да падпадкавання. На самай справе гэта не так. Падборка была настолькі зроблена, абгрунтавана з пункту гледжання фокуснай групы, каб там прысутнічалі ўсе, там 80 чалавек, скажам так, тыя групы, па якіх нельга сказаць, што гэта былі звычайныя людзі, якія чамусьці за пэўны час пераўтвараліся ў тых, хто можа прычыніць шкоду безабароннаму чалавеку. Калі яму аддае загад эксперыментатар, нехта, хто загадвае працягваць эксперымент, спыніліся адзінкі. І цяпер у мяне такое пытанне да вас. Калі б эксперымент Мільграма паўтарылі цяпер, які былі б вынік, да? Вы на яго адказалі. А эксперымент на самай справе паўтарылі. У Польшы навукоўцы паўтарылі гэты эксперымент на самай справе, таму што ён не праводзіўся нідзе ў цэнтральнай Еўропе. І я вам паказваю, як пра гэты эксперымент напісалі ў рускамоўных СМІ. І тут таксама вельмі цікава то, што мы з вами можам прааналізаваць, на што быў зроблены акцэнт, як быў зроблены акцэнт, і запытацца ў нашых вучняў. Можна было б папрацаваць з загалоўкамі, што вось тут насилие по приказу в Польше повторили всемирно известный эксперимент, Лента.ру пишет, в Польше повторили бесчеловечный эксперимент, и наш Тутбай, повторяя, Олег, это такие, бачите, Минск, в Польше повторили известный жестокий эксперимент. И поглядеть, чем отрознивается змест, потому что на самой справе, коли мы уважливо прочитали, мы убачили, что это есть одна просто информационная передруковка с сайта с правоздачи об этом эксперименте. Але она вельми цікавыя, таму што словы жестокі, бесчалавечны, па приказу, так, яны адрозніваюцца. Што такое эфект Люцыферы? Эфект Люцыферы – гэта эфект зла. Пытанне, што робіцца з намі?